Наталья Харченко. Яшчэ раз вітаю вас, шановныя калегі. Вялікі дзякуй за тое, што мой майстар-клас вас зацікавіў. Ну, мабыць, чымсьці зачапіў. І я спадзяюся, паўтаруся, і спадзяюся на плённую працу і на зваротную сувязь у канцы. Я ўжо трэці год запар выступаю на майстар-класах тут на эдкемпе. Я вельмі ўдзячна арганізатарам. І кожны раз я імкнуся да таго, каб показать нечто новенькое. Первый раз я показывала просто мастер-класс по медиаэдукации. У минулым году я показывала, ну, так сказать, только для наставника английской мовы, некие такие цікавые приемы. Ну и в этом году я думала, и, правда, думала недолго, одразу вам признаюсь. И я вырашила, что есть еще у меня нечто такое, чем я могу поделиться с коллегами, с радостью могу поделиться с коллегами. Я, щиро кажучи, трохи, ну так, злукавіла, калі сказала, што я не заўсёды рыхтуюся да інфармацыйных гадзін ці класных гадзін. Я заўсёды рыхтуюся да іх. Аднак бываюць такія моманты нечаканыя, шчыра кажучы, таму што я, ну зараз я скажу, што я класны кіраўнік 10 класа. У мяне ўжо дзеці такія са сфарміраваным сваім кругаглядам, поглядам на жыццё, на нейкія каштоўнасці чалавечыя. І гэта я абавязкова улічваю пры планаванні сваёй работы. І вось першы, так сказать, лайфхак, якім бы я б хацела з вами падзяліцца, гэта як я планую сваю работу на чвэрць. Ну, всем зразумела, класным кіраўнікам, што мы прысвячаем даволі такі вялікую колькасць часу таму, каб спланаваць грамотна, правільна спланаваць сваю работу на чвэрць. Што я раблю? Я звычайна раздрукоўваю, ну, мяне гэта займае, можа, 2-3 лісты такіх А4 значных падзей, розных падзей, якія ўключаюць у сябе значныя даты, якія звязаны, па-першае, з нашай краінай. Там юбілеі розных дзеячаў культуры, літаратуры, навукі, мастацтва, ну, то есть значныя такія постаці, якімі можа ганарыцца наша краіна. Гэта першае, на што я звяртаю ўвагу. Другое, на ізноў-такі значныя даты, якія маюць такую значнасць і ценнасць для нашай краіны ў плане гісторыі. Я таксама на гэта звяртаю ўвагу, і таксама на такія, ну, усе мы ведаем такі календар знаменательных дат. Вось гэта таксама ёсць у спісе гэтых дат, таму што яны могуць зачапіць інтарэсы дзяцей. Ім гэта можа быць цікава. І на самай першай класнай гадзіне ці інфармацыйнай гадзіне я раздаю такія вось паперкі дзецям. Яны працуюць у групах, і яны выбіраюць, ну, я говорю, так, кожнай групе недзе 3 інфармацыйныя гадзіны на чвэрць і 3 класныя гадзіны. Вы, калі ласка, іх абмяркуйце, што было б канкрэтна вам цікава, от асабіста вам. Потым я на абмеркаванне даю, ну, минут 7-10, потому что увесь спіс прачытаць гэта таксама патрабуе дастаткова часу. І тады аргументавана прадставіць іх выбар. Ну, чаму, напрыклад, яны лічаць, што ў гэтай чвэрці мы павінны гаварыць пра тое, што міжнародны дзень перакладчыка, гэта вельмі важна, і гэта, ну, стоіць таго, каб аб гэтым пагаварыць на класнай гадзіне. То есть дзеці сваю думку аргументуюць, і калі гэта ўсё вот такая работа праведзена, мы тады ўжо выбіраем менавіта тыя класныя гадзіны, якія будуць нам цікавы, дзецям цікавы, мне цікавы, і размяркоўваюцца гэтыя класныя ці інфармацыйныя гадзіны сярод дзяцей. Я выступаю ў гэтай ролі, у гэтым разе толькі каардынатарам. Далей што адбываецца? Это таксама такі сакрэт. Мы ведаем, што ёсць такія неабходныя мерапрыемствы, якія проста патрэбны, каб былі. Яны ў нас ёсць у плане, і
калі раптам прыходзіць адміністрацыя, то яны ў нас ёсць. Калі адміністрацыя не прыходзіць, мы праводзім тое, што цікава дзецям, што выбіраюць дзеці і што яны аргументавана растлумачылі, чаму гэта ім цікава. Так вось, аднойчы у мяне здарылася такі вот казус, што трэба было правесці тое, што стаяла ў праграме, у плане. І якраз тады была дата 2 кастрычніка. Гэта быў, як зараз помню, гэта быў самы першы аўторак і самы першы пасля канікул аўторак 4 чвэрці. І ў мяне такое от нечаканае было, што ж рабіць? І тут у мяне за 10 хвілін, можа нават за 5 хвілін, узнікла ідэя, якой я хочу з вами падзяліцца. І я думаю, што гэту ідэю вы можаце якімсьці чынам адаптаваць пад сябе, можа пад свой прадмет, можа пад сваіх дзяцей, пад ваш узрост і так далей. Просто вот нацэліць вас на нейкія такія вот ключавыя моманты. Итак, значит, Першае, пра што мы можам пагаварыць, гэта што нас аб'ядноўвае. Мы можам узяць любую краіну. Ну, у нас гэта была Расія, таму што гэта быў дзень яднання, так? І гэта нават была нейкая юбілейная дата. Вот. І я задала дзецям пытанне, што нас аб'ядноўвае? І як вы думаеце, ці сколькі было адказаў такіх цікавых, правільных, ну, як правільных, кожны адказ будзе правільным. Ну, што нас аб'ядноўвае? Так. Ну, у нас же майстер-класс, поэтому я прошу, каб вы таксама рэагавалі на... Так. Так, выдатна. Дзеці, знаете, што перша сказалі? Граніцы. Граніцы, так. Вот. Ну, ведаеце, гэта пытанне можна задаць пра абсалютна любую краіну. Так як я на сваіх уроках я люблю развіваць у дзяцей крытычнае мысленне і творчасць, то можна нават гэта пытанне задаць, ну, пра Аўстралію, там, пра Бразілію, неважна пра што. Самае галоўнае, каб дзеці умелі думаць і параўноўваць і супастаўляць. То есть, што у нас агульнага і што у нас рознага. То есть, гэта вот такі вот уброс першапачатковы на тое, каб потым пашла цікавая дыскусія і потым прайшоў гэты урок цікава. І так, гэта першае. Такі, як англічане называюць warming up. То есть, як это правильно сказать, что, ну, разогрев, разминка такая. Так, далей, я им кажу, давайте мы с вами представим, что до нас приезжают замежные гости. До нас приезжают замежные гости, ну, у кожным выпадку краіну мы выбираем у залежнасці ад таго, якія мы ставім перад сабой мэты. У той дзень до нас приезжали з России гости. Давайте мы с вами разделимся на группы, и зараз я вам таксама прапаную разделиться на группы. И я детям сказала, для меня не важна колькасць вас у группе, мне галоўнае, каб у нас было 6 групп. То есть таксама я не абмяжоўваю дзяцей, так, вас павінна быць 3, а вас 4, напрыклад. Колькі вас, ну, колькі вы хочаце, у якіх колькасці груп вам прыемна працаваць, вы можете так і працаваць. Але мне галоўнае, каб у нас было 6 груп. Поэтому я прапаную вам зараз аб'яднацца ў 6 груп. А было такое, что у вас была группа из 1 человека? У мяне была група з 3. І які ви колір виберете? Зеленый. Так, зеленый. Так, який ви колір вибираєте? Черный, конечно. Так, так, чекайте, мне ще... Так, ваша група... Так, супер. Так, у вас синий. Так, и у вас... Красный. Так, трымайте, калі ласка, маркер. Итак, першае заданне. Вы турыстычнае агентство. Кожны з вас
Вы турыстычнае агентства. Першае заданне. Вы павінны прыдумаць назву для вашага турыстычнага агентства такое, каб вас зразумелі толькі беларусы. Такім чынам, назва павінна быць толькі беларуская. Гэта можа быць одно слово, гэта можа быць два слова. Я забылася сказаць, што на гэта заданне 1 хвіліна. Представьте, калі ласка, назвы ваших турыстычных агентстваў. Вы были першими? Так, ваше туристичное. Наше туристичное агентство называется «Трипутник». Россияне подумают, что 3 пути Так. и так далее. А мы нет. Мы не 3 пути. Мы такое агентство, нас хоть до раны прикладывают. Почекайте, вы уже забегли уперед. Так. Я повинна была сказать. Так, толькі назву. Так, ваше. Наше туристичное агентство «Альтанка». Альтанка, супер, ваше. Ваше туристичное. Хмарачосы, супер. Так, девчаты, вы? Калі ласка. Так, девчаты сзади. Так, есть у вас назва? А, украли вашу назву. Так, ну вы пока что подумайте. Так, ваша назва? Аксамітний шлях. Аксамітний шлях. Так. Бульбашоўцы. Бульбаши. Ну, добра. Так, гэта было такое самае лёгкае заданне. Наступнае заданне. Вам трэба прыдумаць слоган. Вось тут мне б хацелось, каб было, ну, 1 сказ, ну, максимум 2 сказы, таксама, але каб у гэтых сказах былі толькі ізноў жа, ну, па аналогіі з назвай, такія словы, якія зразумеюць толькі беларусы. Гэта можа быць у вершаванай форме, гэта можа быць у прозе, але слоган, ну вы разумееце, што калі у вас трипутнік, значыць і слоган некае адносіны будуць мець да трипутніка. Час выйшаў. Так, вы былі першымі, калі ласка, прэзентуйце ваш слоган. Хмарачосы не водят заносы, изменяют лёсы. Хмарачосы не водзяць заносы і змяняюць лёсы. Супер. Гэта трэба занатаваць кудысьці. Так, хто быў другі, калі ласка? Завітайте до нас у Альтанку, чакаем ад ранку до ранку. Завітайте до нас у Альтанку, чакаем ад ранку до ранку. Ну тут сабраліся адныя паэты. Так, калі ласка. Трипутник. Волоцуга, збирай валізу, а ми зробимо тобі візу. Ми просили слово, які не зрозуміли. Так, усё правильно. Так, хто з вас? Калі ласка. Вырушите кишени, коль ласка. Ага. Адразу так, каб ведалі. Так, далей. Жадаєте смакоти, приїжджайте у Бульбаши. Дзякуй. Так, і яшчэ одно у нас агентство. Аксамітний шлях, адчуй пяшчоту сваёй зямлі. Адчуй пяшчоту сваёй зямлі. Так романтычна мы пераходзім да другога задання. Так, другое заданне. Я думаю, что вы здагадаецеся, что вы павінны прадумаць такі турыстычны маршрут, які б заахвоціў і іншых. Ну вось ваши турысты прыехалі да вас, ім усё спадабалася, і трэба ж, каб яшчэ больш людзей да нас прыехала ў нашу краіну, каб ім таксама спадабалася. Вы павінны выбраць толькі 5 аб'ектаў, памятаеце, толькі 5 аб'ектаў, але яны могуць быць размешчаны ў розных месцах нашай краіны. Гэта могуць быць нават 5 аб'ектаў Мінска, чаму не? Ну, але ж лепш па розных кутках нашай краіны. І таксама прадумайце, калі ласка, чаму менавіта гэтыя аб'екты вы адабралі. 3 хвіліны, 5 аб'ектаў. Колькі вы уже аб'ектаў абмеркавалі? 4, давайте. І зараз у мяне, калі ласка, такое будзе, ну, просьба такая.
Калі вы пачуеце аднолькавыя ідэі, вы ставце плюсікі насупраць вашага аб'екта турыстычнага. Потым мы з вами зробім такі... Пытанне? А, вы першымі хочаце. Потым мы такі зробім калектыўны топ-ліст самых папулярных турыстычных аб'ектаў. Так, першыя хочуць хмарачосы. Даем им слово. Любые человек, который приезжает в Беларусь, можно наведать Париж. Ага, ага. Косово. Так. Не только там, Косово, Так. и у нас. Ага. Монголия. Ага. Есть Палестина. Так. Ага. И есть Бали у Штурцким районом. Ось так. Коли вас не задохнет наша Бали, наша Косово, наша Монголия, наша Палестина, у нас есть две вёски с назвой Рай. Ага. Вы можете побывать в Рае. Вельмі цікаво, дякую вялікі. Так, хто хоче номером 2 виступити? У нас гастрономічний. Так. Аксамітний шлях почнеться з Гродненської області, з аксамітно-галінського пива. Отак. Закусим брестской рыбкой Санта-Бремор, Так. тады у Витебск, у Ганну, ну и до солодкая Минская коммунарка и Рогачевское сгущенное молоко. Ага, дякую вялікі, цікаво. Так, номер 3. Учитывая то, что все у нас... Калі ласка у вас, так? Да, коли ласка. Ездили не раз по городам, да? Были, то есть мы начинаем сразу конкретно с Оливари. Да, после этого заезжаем, надо закусить на Борисовский мясокомбинат. После этого там недалеко Белаз. Так. После Белаза на Пищаловский замок. И чтобы снять после него стресс, на Кришталь. Ага. А оттуда подарки и работаем. З чого почали, тим і закончили. Конечно, мы будем градус поднимать. Так, дякую. Далей, калі ласка. Мир не слышал, а уже потом вот мы тоже совершаем кришталем. Тут Ага. Жадника выйдет, смолунки выйдет. Ага. Так, Кришталь у нас уже другий раз прогучав, так? Поки що лідірує Кришталь. Ну, ви розумієте, що в дітей такого не було. Дякую Богу. Так, у нас є ще 2 туристичні компанії. Так. У людей астрономічні, а у нас патріотичні. Почати вирушили ми з Сашанського поля. Потім притягнути у вулиці Могильової по ратуші. Далі рушить на ускраї Білорусі без кулі. Только про россиян уже зусим. Унясвіж, ну і завершаємо Бориси. Завершаємо. Тому що є Наташка там. Ага. А Нясіш у нас так само недзе прогучав, так? Так. Ага, конкуренцію Кришталю у нас, так? Мы тебе вырушили под Ага. туда не ехали. Ко мне було приємно, дякую. А в Борисове там Юля живе, и там речка Березина, там на Так само вельмі гістаричне такое месца. Так, калі ласка. А мы хотим похвастаться замежником природы Беларуси, запросить на Низанку Блакитных озер, что есть на территории Минской и Гродненской области. Затем показать наше минулое, военное минулое, наведать хаты музей Великой Отчины войны и далекое минулое, историчное, религийное, это чудотворный крыш город Туров и костел Святой Троицы Агрогородок Хервяты, який лічиться Белорусской Швейцарии. Выдатна. А вот скажите, калі ласка, хто може здогадатися, якія месцы выбирали дети? Князь Виш, так, князь Виш был на першем месте. Брестская крепость только один раз сустрелася. Хатынь так само один раз. Дудутки ни разу. Линия Сталина так. Пуща была Пуща. Так. Не было ни разу. Полоцк был 3 разы. Идем далее, не спыняемся, потому что у нас еще есть... Так, 20 хвилин, и еще есть несколько заданий. Так, ой, пробачьте. Так, культурный отпочинок. Так, культурный отпочинок. Ну, вы разумеете, что это такое. Это какое культурное наследие вы можете... Яким культурным наследием вы можете поделиться с туристами. Это могут быть театры,
гэта могуць быць выставачныя залы, музеі, можа гэта будзе які-небудзь канцэрт, можа ваше турыстычнае агентства такое багатае, што можа запрасіць нейкіх спецыяльных артыстаў менавіта для вашай экскурсіі. Вось тут я хацела б, каб вы выбралі толькі 2 такіх мерапрыемствы, на якія вы б хацелі запрасіць вашых турыстаў у плане мастацтва, у плане культуры нашай краіны. Так, першыя былі Альтанка. Так, Альтанка пачынае. Так, слухаем, калі ласка. Увага, увага. Калі ласка, уважліва слухаем. Так як галоўнае на свеце беларусаў гэта мова, таму мы запрашаем у галерэю «Унескладовая». І там мы будзем вывучаць разам мову на мову. І так як мы завезли у аграгарадок Герляты, нашу беларускую Швейцарыю, касцёл Святой Троицы, а гэта сутыкненне 2 культур, літоўскай і беларускай. Таму мы запросім на канцэрт літоўскага народнага ансамбля «Жальгерис» і беларускага народнага ансамбля «Світанак». Дзякуй вялікі. Так, далей хто? Хмарачосы. У нас першае палац у палацы, группу палац у Гомельский палац Румянцевых Паскевича. Круто. И Радзивиллы у Радзивиллов. Театр Уршули Радзивилл ставить пьесу у замку Радзивиллов. Цікаво. А после спектакля почастуется у Хойко Радзивилловский. Ага. Вы, мабуть, падгледзелі наступны слайд. Так, дзякуй вялікі. Хто далей? Так, давайте. Ну, у нас девиз хлеба и видовищ. Ага. Спочатку мы накормим гостей на мастер-классе по приготовлению белорусских национальных страв, ну, после запросим их на мастер-класс по белорусских национальных танцах. Танцах. Так. Танчыць будете. Добра. Так, растресьте. Так, дзякуй. Так, калі ласка. А мы сначала возьмем с собой Курай, Тойюшу, и поедем в белорусскую Венецию. У нас был больше. Ага. Там костюм Мозеры добрые. 2 в 1. Да, вместе с ними туда и поедем. По песне будем петь по Ага. дороге. Ага. Добра. Дзякуй вялікі. Так, третья. Так, театр оперы и балета. Ага. Так. Дзякуй. Так, апошняя. Мы у Полоцкай Софии послухаем орган и у Залессі, у замку Агінскага послухаем концерт. Дзякуй вялікі. У маём класе на першым месцы быў тэатр Янкі Купалы, таму што мы наведалі спектакль «Дударова вечар», і гэта дзецям настолькі глыбока так у душу запала, што яны ўсе сказалі, мы павядзём нашых турыстаў у тэатр імя Янкі Купалы. Так, і трэба ж накарміць. Смачна есці. Ну, я не думаю, что тут нечто будет незвычайное такое. Я не буду вам давать зараз час на роздум. Давайте так хутенько, брейнстоминг таки. Драники, клёцки. Так, так, ага, добра. Вельмі цікавыя назвы беларускіх страў, якія дзеці не ведаюць. А что такое подпалки? Толстые такие блины, поляницы на дрожжах. Ага, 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 ага. Грибы. Так, які у вас ідеї? Так, еще что? А это что такое? Ага. Это такая колбаса такая, да, которая внутри вот печень, это все в печи выпекается. Ага. Ага. Так, да. Огурки з мёдам. Значит, гэта было такое апошняе заданне, якое патрабавала такой калектыўнай працы і абмеркавання. І потым я прапанавала дзецям, кажу, ну давайте зараз мы прагаласуем за тое турыстычнае агентства, да якога, ну, абавязкова вернуцца турысты, чые ідэі вам вельмі спадабаліся, чые вам ідэі спадабаліся ў плане слогана, назвы, турыстычных аб'ектаў. Гэта была такая ідэя, ну, вось,
просто готовай класнай гадзіны. І зараз яшчэ некалькі такіх ідэй. Ужо мы не будзем з вами гэта рабіць, просто я так абазначу схематычна. Першы урок 1 верасня у нас быў «Займай Беларусь, молодая моя, свой почесный посад между народами». Так, вы разумеете вельмі добра, что тяжко придумать нечто такое для 10 класса, ну, тое, чтобы было им корыстно, и я не люблю такого слова, ну, навязано. То есть патриотизм повинен быть натуральный. Идея такая. Дети наши думают, і часам і мы таксама думаем, што наша краіна сярод іншых краін займае не вельмі такую, ну, у рэйтынгавай сістэме не вельмі такую высокае месца. Поэтому я посидела трохи, і я з інтэрнэта напампавала спасылак з розных абсалютна сайтаў. І усе гэтыя сайты мелі пад сабой такі галоўны сэнс, на якім месцы знаходзіцца наша краіна па розным параметрам. Калі мы гаворым пра эканоміку, там будаўніцтва, развіццё дарог, развіццё там яшчэ чаго-небудзь, ваша фантазія можа быць безмежная. І я у нашай суполцы кінула ім гэтыя спасылкі. Дети скарысталіся, і я ось просто сказала, так, табе першая, табе другая, табе третья. Яны зноў аб'ядналіся ў групы па 2 чалавекі. І яны па гэтых спасылках, я просто попросила кабінет інфарматікі, каб гэта было дзецям зручна ўсё гэта хуценька рабіць. І поставила перед ими 3 такие задачи. Первая задача. Вы повинны, тут это моя медиаграмотность, якую я цікаўлюся. Адкуль была гэта ўзята інфармацыя, што гэта за крыніца, ці можна ёй давяраць, афіцыйная гэта крыніца, як вы знайшлі пацверджанне таму, што гэта афіцыйная крыніца. Другое, па якіх крытэрыях гэтыя паказчыкі былі сфармуляваны. Напрыклад, там Беларусь знаходзіцца па вытворчасці, напрыклад, мяса на такім-то месцы сярод краін свету. І трэцяе, ці думалі вы, ну, ці нечакана, ці, напрыклад, наадварот, вы спраўдзіліся вашы надзеі, ці не спраўдзіліся? Так вось, для многіх дзяцей было вельмі так дзіўна, ну, і мы убачылі, што краіна наша на другім месцы знаходзіцца ў свеце па колькасці рэйсаў, якія прылятаюць у час. У нас амаль што няма тых рэйсаў, якія спазняюцца. І яшчэ было такое, што дзеці і нават і не думалі, што яны думалі, што ну мы недзе там целепаемся невядома дзе. А на самой справе мы займаем вельмі такое, ну, дастойнае месца сярод краін і Еўропы, і міра. І яны гэта самі ўбачылі, калі яны самі гэта знайшлі. І яшчэ такая адна ідэя, ось зараз ідзе тыдзень маці. Я задала ім на наступны тыдзень такое заданне. Жанчына, якая праславіла наш раён не толькі на ўзроўні, ну, напрыклад, нашай вобласці ці нашай краіны, а можа і на ўзроўні свету. Такія ёсць. І дзеці адразу пачалі думаць, ага, пра каго гэта можна расказаць. У нас была класная гадзіна, калі дзеці рыхтавалі матэрыял пра жанчыну, якая вядома ва ўсім свеце. Там яны многія не ведалі пра Астрид Лінгрен, напрыклад, а з цікавасцю паслухалі інфармацыю іншых. І вось гэта таксама. Адразу я ім сказала, вы рыхтуецеся і вы думаеце, чым вось гэта жанчына. Гэта можа быць ізноў з рознай сферы дзейнасці гэта жанчына. І на інфармацыйную гадзіну там у нас быў такі тэма была дасягненне эканомікі Рэспублікі Беларусь. І я таксама, ось у нас першы рад, другі рад, трэці рад. Першы рад, што значнага у нас пра вытворчасць, якая ў Нясвіжскім раёне,
тое, што ведаюць ва ўсёй краіне. Потым другі рад гэта Мінская вобласць і трэці рад гэта, напрыклад, наша краіна, чым яна ну так вядома ў свеце. Вось, поэтому вот такія вот, ну, хутенька такія ідэі, якія не патрабуюць шмат часу, гэта вельмі хутка робіцца, і вось гэта першае, што мы з вами рабілі практыкаванне, оно было прыдумана за 2 хвіліны, чэсна вам скажу. На гэтым усё, мне было вельмі прыемна з вами працаваць, дзякуй вялікі за ўвагу.